З новым днем я віншую вас і вітаю ў нашай камандзе. Што такое вонкавы свет? Збольшага гэта наша яго ўспрыманне, асабістыя эмоцыі, якія ўзнікаюць ад людзей, з'яваў, падзей. Так што наша місія ранейшая – насыціць кожнага з вас новымі ўражаннямі у спадзёўцы на яскравыя станоўчыя пачуцці. Ствараем наш агульны сусвет разам. Кіруемся ў новую фальклорную экспедыцыю. Сёння пад нумарам 652. Далучайцеся і рушым разам наперад у мінулае Гродзенскай вобласці. І вось ізноўку ў досыць няблізкай дарозе. 171 кіламетр на захад і мы ў мястэчку Наваельне Дзятлаўскага раёна. Тутэйшы народны фальклорны гурт быў створаны ў 1986 годзе, увасобіўшы ідэю Веры Віктараўны Калач. У склад увайшлі 11 сябровак, якія выдатна ведалі мясцовую песенную традыцыю. Калектыў і пакажа сёння, як некалі ў іх святкавалі Юр'я і, канешне, пацешыць нас сваімі спевамі. Пакуль жа давайце даведаемся, хто сёння мае намер запісаць нанова даўнішнюю народную песню. І гэта саунд-прадзюсар Геннадзь Цыракваш і спявачка Жанна Пивоварова. И снова говорю всем привет. Мы начинаем работу над такой достаточно позитивной, радужной, радостной песней. Жанна, приветствую вас. Добрый день. Как настроение? Очень хорошо. Поделитесь впечатлением от нашей песни, которую мы сегодня будем записывать. Ну, когда я первый раз услышала, песня, конечно, мне понравилась, потому что она такая веселая, задорная. Видно, что она спета от чистого сердца, от чистой души. И такой вот именно позитивный такой посыл этого коллектива, который я услышала. Жанна Пивоварова, спявачка, хормайстар, педагог па вакалу, у розныя часы салістка калектываў. Церніца, Гмень, Купаленка, ансамбль песні і пляскі БВА, ансамбль песні і танца ўнутраных войскаў МУЗ Беларусі, фолк-медыя гурта «Медавуха». Ой, чаго вы да мае госці не п'яце, не ясце? Ой, чаго вы да мае госці ўсіх хмураненька сядзіце? Ой, калі хлеба не пуховы, то я выпалаю. Ой, калі можа на ролёны, то я выкараю. Сталы мае, пазасціланыя, госці мае, любязаныя, пазажываныя. Сталы мае, пазасціланыя, госці мае, любязаныя, пазажываныя. Святы Юрай, да мы цябе сягоння сустрачаем і просім, каб ты паслаў сонейка і дожджык на нашы палеткі, каб сёлета быў добры ўраджай. Яшчэ просім цябе, каб у кожным хляву вялася скацінка і не баялася зроку. Святы Юрай, дай усім людзям таго, што яны хочуць і просяць. Да мы Юр'я сустрачаем, да мы Юр'я сустрачаем, да мы Бога величаем, да мы Бога величаем.
Подай Божа, да замков ключи, подай Божа, да замков ключи, адамкнуті сирую землицу, адамкнуті сирую землицу, диви пустить Божую росицу, диви пустить Божую росицу, ды нажита на пшеницу, ды нажита на пшеницу, ды на всякую пашницу, ды на всякую пашницу, каб на корань коранистое, каб на корань коранистое, а на стебло ды стеблистое, а на стебло ды стеблистое, каб на колос колосистое, каб на колос колосистое, с колосочка дыжита бочка, с колосочка дыжита бочка, каб на таку умолотное, каб на таку умолотное, а у млыне ды примольное, а у млыне ды примольное, а у дяжи подыходное, а у дяжи подыходное, а у печи ды припеклае, а у печи ды припеклае, а на столе сытно спорное, а на столе сытно спорное. Сёння наш прытулак у Наваельні Дятлаўскага раёна. Доўгі час лічылася, што паселішча, як вёска Ельня, было заснавана ў 16 стагоддзі. Аднак, згодна з дадзенымі беларускага дзяржаўнага архіва, Ельня была вядомая яшчэ з пачатку стагоддзя 15-го. До 1451 года маёнтак належаў князю Федзюку Даагальдавічу. Пазней кароль польскі і вялікі князь літоўскі Казімір IV перадаў сядзібу з вёскай Ельня канцлеру вялікага княства літоўскага Міхаілу Кізгайлавічу. У 16 стагоддзі Беларусь падзялілі на ваяводствы. З таго часу гарадок узгадваецца пад назваю Новая Ельня Слонімскага уезда. Згодна з архіўнымі дакументамі ад 1641 года маёнтак належаў наваградскаму ваяводзе Стэфану Тызенгаузу. Ой, на вулиці
камень, ой, на улице камень, каля каменя липа, каля каменя липа. Ой, на липе пташочки, ой, на липе пташочки, ой, высоко сядели, ой, высоко сядели, ой, далеко глядели, ой, далеко глядели, ой, откуль ветер веет, ой, откуль ветер веет, ой, оттуль, милый, едет, ой, оттуль, милый, едет. Святый Юрай, мы Тебе сегодня сустрачаем и просим Тебе, каб Ты послал сонейка и дождик на наши полетки, каб был добрый урожай сёлета. Мы просим Тебе, каб у хлявах ва ўсіх вялася скотинка и не боялася зроку, каб усім людям было дадзена тое, што яны самі сабе жадаюць, а нам усім, каб быў мир и спокой на нашей зямельцы. Да мы Юрия сустрачаем, да мы Юрия сустрачаем, да мы Бога величаем, да мы Бога величаем. Подай, Боже, до замков ключи, подай, Боже, до замков ключи. Я наўмысна вяртаю вас з наваельні Дзятлаўскага раёна ў Мінск. І яшчэ пра гаспадынек. Трэба зазначыць, што песні калектыву ўвайшлі ў кнігу супрацоўніцы Акадэміі навук Беларусі Тамары Варфаламеевай «Песні беларускага панямоння». І, канешне, не можа не ўзрушыць той факт, што спадчына гурта не знікае, а перадаецца маладому пакаленню. Так, у верасні 2021 года Аліса Дервук з мясцовай песняй «Ой, хадзіла пава па балоце» заняла першае месца на абласным фестывалі рэгіянальнага фальклору «Панямонне. Жыватворныя крыніцы». А вось што дзеецца ў нашай студыі гуказапісу, зараз даведаемся. Зазірнем да Геннадзя Саракваша і Жанны Пивоваровой. Да, весело, задорно. Танцуют все. Была у мяне бурая корова, а я продала. А за тыя гроши музыки хорошие. Давайте, Жанна, более задорнее, веселее. Музыки хорошие вы сыграете за гроши. Коваля, ой, коваля. Отлично все получается у нас.
Как настроение? Хорошая. Да, погода хорошая. Я пришла на студию, у меня все хорошо. Продолжаем тогда в том же духе. Жанна, вопрос. Скажите, сразу ли у вас получилось определиться с вашей профессией? Ну, конечно, получилось сразу, потому что раньше ж можно было поступать после 8 класса. Я поняла, что для меня уже ходить в школу неинтересно, чтобы заканчивать 9-10 класс. Я пришла домой, поставила портфель на стол и сказала родителям, чтобы искали мне какое-нибудь заведение, чтобы не было математики. Единственное было заведение – это Минское музыкальное училище имени Глинки. А скажите, что больше греет душу? Творческая, сольная карьера или преподавание? Не могу сказать, что либо то мне нравится, либо то. Знаете, в каждом из этих что-то находится свое. Благодаря преподаванию тоже находятся какие-то новые стороны творчества, понимаете? Люблю, когда у детей что-то получается, это тоже греет душу. И, конечно же, в творчестве, если там что-то новое, какие-то веяния, тоже хорошо. Нету такого разделения, либо то. Тогда не теряем нашего запала и продолжаем работу. За горою хмарка взяла, за другою гром загремел, за другою гром загремел, за третьою дождик пойшов, в огороде часник взійшов, в огороде часник взійшов, і шли девки булачками, пили вино кубачками, пили вино кубачками. И шли хлопцы границами, пили вино дайницами, пили вино дайницами. И шли девки борам-борам, говорили с Богом, с Богом. Говорили с Богом, и шли хлопцы лесом, говорили с чортом лысым, говорили с чортом лысым. Молодая молодачка, выйди на вулачку, вынять подарочок, поясочек, копуяек на полмиску, колбасою окружите, белым сыром заложите. Ну, поглядим, якое ж життя буде у молодих, чи шлюб буде довгий і щасливий. Рвіться, жанчини, рвіться. Родней тільки рвали пояси. Ой, шлюб буде вельми моцний. Не порвем, треба розрізати. Треба, давай, самый большой кусок.
Мы зараз перададзім нашим маладым, каб іх жыццё было доўгім, шчаслівым, каб у іх нарадзіліся дзеткі, каб у іх вялася гаспадарка, каб яны былі, самае галоўнае, здаровымі. Усяго ім самага найлепшага. А вось гэты паясочак мы разрэжам і раздадзім усім прысутным, каб ён быў як абярэг. Трымайце. По аднаму бярыце, кожны. Ну а зараз ад маладых прыміце дар. Дзякуй вялікі. А мы таксама запрашаем вас прайсці з намі, каб адсвяткаваць Юрія і сустрэць яго. Калі ласка. А цяпер крыху пра міфічную мінуўшчыну наваенні, што ў Дзятлаўскім раёне. Захавалася легенда, якая і тлумачыць, адкуль жа пайшла назва паселішча. Жыў тут некалі стары заможны пан, які надта верыў у розныя забабоны. Аднойчы ў восеньскі дажджлівы позні вечар у маёнтак зайшла бяздомная цыганка. У падзяку за начлег яна прадказала пану яго лёс, наваражыла, што смерць яго прыйдзе з боку лесу. Спалохаўся той, зачыніўся ў сваім маёнтку і загадаў вырубіць усе навакольныя лясы. Сяляне надта бедавалі, бо любілі пайсці ў лес па грыбы ды ягады. Праз колькі гадоў памёр пан ад старасці, а з горада прыехаў сюды жыць і ягоны сын. Малады паніч не пазнаў родных мясцін і загадаў пасадзіць яліны і сосны. Праз пэўны час падняўся вакол маёнтка малады хваёвы лес. Людзі ізноў хадзілі па грыбы ды па ягады. З той пары навакольныя мясціны пачалі называць новай ельняй, а пазней, адпаведна, наваельняй. Ой, ты белая, бяроза, ой, ты белая, бяроза, похилилась на луга, ой, похилилась на луга, ой, похилилась на луга, на крутые берега, ой, на бережку пясочок, ой, на бережку пясочок, на пясочку садочок, ой, у тым садочку соловей, ой, у тым садочку соловей, зашабеча скоро день, ой, соловейка луговый, ой, соловейка луговый, не щебячи до зари, ой, не щебячи до зари, ой, не щебячи до зари, не буди моей Жанны, ой, я на ночку не спала, ой, я на ночку не спала, поздно кросенцы ткала, поздно кросенцы ткала. Бярем невялічкі тайм-аут, тэлепартуемся з наваельні ля Дятлава ў сталічную студыю. Штогод народны фальклорны калектыў праводзіць абрад Юр'я.
першы элемент нематэрыяльнай культурнай спадчыны Гродзенскай вобласці, занесены ў дзяржаўны спіс гісторыка-культурных каштоўнасцей Беларусі як адметная рыса праяўлення лакальнай культурнай традыцыі. А вось ці здольныя захаваць традыцыі, надаўшы ім новую сучасную афарбоўку творцы ў студыі гуказапісу, зараз і даведаемся. И давайте весело вступаем. Была у мяне рабенькая свинка, а я яе продала. А за тыя грошы музыкі хороші наняла, ой, наняла. Знаю, несколько лет назад вас приглашали в программу «Привет, Андрей». В каком качестве? Ну, это было в 2022 году. Позвонили как раз на 8 марта. Позвонили, поздравили, сказали: «Здравствуйте, привет, Андрей». Я говорю, ну, я так подумала, что со мной поздоровались. Поздоровались. Привет, я Андрей. Привет, Андрей. Вот. Ну, и раньше был такой коллектив «Любо-дорого», который очень был известен в России, у нас немножко меньше. Вот. Ну, и как раз вот нас пригласили с песней «Хорошо сидим». Конечно же, они нас пригласили. Вот они нас пригласили 8 числа, 9 мы уже поехали туда. Руководство отпустило, с работы отпустили. Сказали, пожалуйста, едьте, это такая передача, все-таки вы представляете Беларусь, пожалуйста. Выправляла маці сына у солдаты, выправляла нарвала, рвала я, нарвала, льону не нарвала, ды у чистым полі каліною стала. Прийшов син додому, добрий вечір, маці. Прийшов син додому, добрий вечір, маці. Чому ж маю Галі ніде не видаці? Ну, розказвай, маці, якая новина. Ну, розказвай, маці, якая новина. Чому в чистим полі виросла калина? Не питайся, сину, про тую новину. Не питайся, сину, про тую новину. Бери топор гострий, вируби калину. Рубану один раз, листья задрыжело. Рубану один раз, листья задрыжело. Рубану другий раз, ды заговорила. Не руби ты, милый, я твоя Галина. Не руби ты, милый, я твоя Галина, а листе зелена нашая дятина. Мяне твоя маці часто проклинала, мяне твоя маці часто проклинала, каб я в чистым полі каліною стала. Ой ты, маці, маці, что ж ты наробила? Ой ты, маці, маці, что ж ты наробила? Мы верно кохали, а ты разлучила. Ой ты, маці, маці, что ж ты наробила? Мы верно кохали,
кожны з нас пражывае сваё жыццё і, мажліва, яно прабягае імкліва, мітусліва, незаўважна для іншых. Давайте будзем бліжэй адно да аднога, заўважаць тых, хто побач. Пра гэта ў нашай рубрыцы «Простыя рэчы». Тацяна Васильевна Загорцева нарадзілася ў палескай вёсцы Хатынічы Ганцавіцкага раёна. Замуж выйшла, 2 дзетак нарадзіла, а пасля заканчэння Гродзенскага культасветвучылішча апынулася ў Наваельні, у тутэйшым доме культуры. Але апроч спеваў і арганізацыйнай работы заўжды існавала ў жыцці Тацяны Васильевны вышыванне. Вышивали моя сестра, мать, сестры двоюродные, там, ну, все вышивали, поэтому со школы еще вышивали, где-то с класса 5-6 почала вышивать. Треба ж было приданное, наверное, вышивать. Нават сюди вийшла замуж на Дятловщину, теж тут треба було давати подарунки, а обов'язково було рушник давати, свату, сванці, родні усьої. Треба було вишити усіх на рушники. Рушнікі ў Тацяны Загорцевай розныя і на ўсе жыццёвыя выпадкі. А ўзоры і каляровае рашэнне натуральна залежыць ад таго, дзе той рушнік меліся выкарыстоўваць. Чырвонае і чорнае гэта ж абрадавыя у нас былі заўсёды. Яны і хлеб прыносілі на абрадавым, і станавіліся на абрадавы. Вянчальны, вось гэта стылістыка, 2 журавы такія, там паўліны, або петухи были. Вышывае Тацяна Васильевна і крыжыкам, і гладдзю. Усе тэхнікі аднолькава складаныя. Але, як кажа, калі ў вышыванай карціне з краявідамі можна дзе-нідзе памыліцца, то ў рушніку ані ў якім разе. Сестра у мяне вышывала, дык вышыла ўсё, вышыла, і к канцу прыйшла, на кветку выйшла, і разбирали весь рушник. Рушнікамі ўпрыгожвалі ўсё ў хаце, і вышываныя карціны, і абразы, і сямейныя фотакалажы. А самі рушнікі аздабляліся самаробнымі карункамі. Гэтым уменнем у Тацяны Васильевны валодала маці, а цяпер дачка Антаніна. Мне гэта не перадалося, а вот дачцы маёй перадалося. Яна і вышывае, яна і крючком вяжа, яна і спіцамі вяжа. А я толькі вышываю да спяваю, як тая страказа. Пагадзіцеся, як важна не страціць уменняў, якімі валодалі колісь нашыя бабулі. Навучыцца жыць так, каб пакінуць штосьці насамрэч каштоўнае нашчадкам.
Ну, мы очень бодро с вами подошли к финалу. Какие ваши впечатления от сделанной нами песни? Но, честно говоря, я надеюсь, что всем эта песня понравится, потому что она все-таки живая, такое настроение здесь веселое. И я думаю, что у зрителей тоже будет такое же настроение, как у нас с вами. Завершваецца працэс надання новага гучання народнай песні і наша экспедыцыя ў наваельню Дятлаўскага раёна. Будзем слухаць гісторыю ад Жанны Піваваравай пра шчодрую кабету, гатовую адмовіцца ад усяго матэрыяльнага дзеля духоўнасці. Я ж прызначаю спатканне праз тыдзень. Мы застанемся ў сталіцы, каб аддаць належнае юным выканаўцам з фальклорнага гурта «Явар» сярэдняй школы нумар 159 імя Данукалова. І, канешне, не забывайцеся, па нумары, што бачыце на сваіх экранах, тэлефануйце ў рэдакцыю, калі менавіта вы ці ваш калектыў захаваў самабытную народную фальклорную спадчыну. Станьце героем нашага праекта. Я ж не стамляюся нагадваць, усе апантаныя могуць пацікавіцца абрадамі і песнямі на нашым YouTube-канале. Вось па гэтым адрасе. Завітвайце, я вас чакаю. Коник, а я его продала, а за тые гроши музыки хорошие наняла. Ой, музыки хорошие, вы сыграете за гроши каваля. Ой, музыки хорошие, вы сыграете за гроши каваля. Вы сыграете за гроши каваля. Ой, музыки хорошие, вы сыграете за гроши каваля. Ой, каваля. Была у меня рабенькая свинка, а я ей продала, а за тые гроши музыки хорошей наняла. Ой, музыки хорошие, вы сыграете за гроши каваля. Ой, каваля. Ой, музыки хорошие, вы сыграете за гроши каваля. Ой, каваля. Была у меня новая спадница, а я ей продала, а за тые гроши музыки хорошей наняла. Ой, музыки хорошие, вы сыграете за гроши каваля. Ой, каваля. Ой, музыки хорошие, вы сыграете за гроши каваля.